Прывітанне ўсім слухачам і гледачам Еўрарадыё. Мы ў жывым эфіры блізка да 2 гадзіны па Беларусі, да 12 па Польшы. Александр Кнырович, блогер і палітык у нашай студыі. Прывітанне, Александр. Дзень добры, Павел, дзень добры, паважаныя гледачы. Ну вось, вяртанне маё у стрым. Александр праз паузу, выкліканую падзеямі 80-гадовай даўніны, да, кастрычніцкая рэвалюцыя, выходны 107-гадовай даўніны. Это я перашчокнула з вялікай перамогай. Вось, але тым не менш, все цяпер на сваіх месцах, сябры, таму ідзе стрым, жывы эфір. Задавайце, калі ласка, вашыя пытанні, ставце лайкі, дызлайкі. Пакуль вы настройваецеся, збірайцеся з думкай. Нагадаю вам, што Александра Кныровича ёсць уласны YouTube-канал, які так і называецца Кнырович. Кожны чацвер на ім выходзіць нейкае такое сціслае, ёмістае відэо, прысвечанае нейкай з'яве, падзеі, збольшага эканамічнай, аналіз нейкай сітуацыі. Ну а мы тут у пятніцу вось разгортваем гэтае відэо як цукерачку і адказваем на ваши пытанні. Александр, ну давайте пачнем не з відэа, яно было прысвечана АЭС. Тэма вечная, хацеў сказаць я, але наколькі я памятаю, на 60 гадоў гэтая тэма, да, праз 60 гадоў беларускую АЭС трэба будзе зачыняць. Вось, ну таму яна крыху все ж таки пачакае. Да, давайте пра падзеі 2025 года. Не паспелі мы парадавацца наяўнасці альтэрнатыўных, вот я не ведаю, як это назваць, палітыкаў, прэтэндэнтаў, да. Ну, Гайдукевіч, з ім все ясна, мы з яго абмяркоўваем ужо даволі даўно, але вось можна было за Вольгу Чамаданову аддаць свой чэсны голас. Але нельга будзе. Знялась спадарыня Чамаданова, зняўся з ёй яшчэ Бобрыкаў, які быў ад Саюза афіцэраў. Той самы Бобрыкаў. Відомы. Той самы, адзін і непаўторны. Слухайте, да, я з тых людзей, якія таксама пачулі гэтае прозвішча. Ну, ведаеце, чалавек ідзе ў прэзідэнты, да? Да, уласна. Вось як у Амерыцы гэта адбываецца. Паўгода праймерыс, нейкія дэбаты, там разборкі, гэта не падыходзіць, гэты падыходзіць, гэта таго ўдзелаў. Тут у нас хоба, і я кандыдат. Як вы думаеце, што адбылося? Што здарылася з Канапацкай, прабачце, з Чамадановай і з Бобрыкавым, што вось яны спачатку быццам бы захацелі, а пасля быццам бы расхацелі? Слухайте, ну, канешне, мы ў грамадскім штабе падтрымкі Олега Гайдукевіча разглядалі магчымасць, калі Олег такі не здзюжыць, не вытрымае гэтай напружанай гонкі, і такі здыміць сваю кандыдатуру, але мы, канешне, спадзяемся, што гэтага не адбудзецца, но, але, канешне, альтэрнатыўны кандыдат, прэзідэнт Рэспублікі Беларусь Чамаданова. Гэта бы гучала так моцна. Мне здаецца, дзесьці ў Вашынгтоне, канешне, прыгнулі бы как бы спіны і ўсё астатняе. І, канешне, мы разглядалі кандыдатуру Вольгі, але вось яна нас так здзівіла. Ведаеце, я ўжо шмат разоў казаў, што у маім уяўленні ідэальны бюлетень сённяшні беларускі, гэта 4 дазволеных партыі, а значыць выключна 4 кандыдата. Кандыдат ад Беларусі сам Лукашенко, далей Гайдукевіч, канешне, другі нумар, ну і потым нехта невядомы ад камуністаў нейкіх і нехта невядомы ад невядомай партыі гэтых працы справядлівасці. І все. Гэтага было дастаткова. Другая моя думка была, што нехта можа ад Саюза жанчын пайсці. Ось, была Саюз жанчын Чамаданова. Таму ідэальны бюлетень – это 4 фаміліі, каб ўсё было ў гармоніі. І, канешне, калі там адбылася вось гэтая Чамаданова, Бобрыкаў, канешне, гэта было адчуванне, што яны пашлі такое расшыреным такім некім фронтам, так? Но потым вот высветлілася, што ніякага расшырення не будзе. Што гэта было? Ведаеце, у маім ўсё ж такі уяўленні няма такой, на гэтым этапе няма такой кіруючай такой ролі дзесьці
непасрэдна Петкевич ці кагосьці іншага ў адміністрацыі прэзідэнта, што ўсё ж такі гэта быў такі разлад унутраны. Адны сказалі адно, другія сказалі, а можа так. І вось такая была не тое, каб гэта была апазіцыя, но нейкі такі вось нестройны хор галасоў загучаў. Но калі дайшло да справы, то задалі пытанне, навошта? Ну, навошта нам Бобрыкаў? Бобрыкаў не патрэбен нікому. А давайте паслухаем, сябры, як паслухаем і паглядзім, як гэта тлумачыць сам галоўны віноўнік выбараў, што так можна сказаць, да? І тут, ну... У меня адчуванне, што мы на юбілеі, галоўны віноўнік выбараў, да. Вось, і тлумачэнне гэта, калі шчыра, вельмі дзіўная, да? Я так заспойлеру крыху, што гаворка ішла пра тое, што Чемаданова і Бобрыкава крыху не зразумелі ў працоўных калектываў. Маўляў, як жа мы ж падтрымліваем Лукашэнку, да? А як жа мы будзем распісвацца за іншых кандыдатаў? То бок, ну цікава, што вось гэтая як бы шизофрэнія, якая спакойна ўжываецца ў галавах вось гэтых людзей, якія збіраліся запісацца ў выбарчы бюлетэнь, типа мы за Лукашэнку, але мы ідзем на выбары як супернікі Лукашэнкі, але падтрымліваць Лукашэнку, да? Яна, ну вось па афіцыйнай версіі, да, яна неяк не спрацавала у звычайных людзях, больш простых, да, яны такія, а як гэта? Не, там яшчэ задаюць пытанне. Ну, мяркуючы па ўсім... Чым вышэй уже пытанняў няма. Мяркуючы па ўсім, да. І, ну, вось яшчэ адна такая грань гэтага вось тлумачэння, яшчэ одна околичность. Давайте глядеть. Главное, чтобы альтернативщики также собирали свои подписи. Но, как мне докладывают люди, не очень идут на то, чтобы расписываться, ставить подпись за другого кандидата. Меня это радует и очень серьезно напрягает. Люди идут, но не очень на подписи за других. Поэтому я хочу попросить людей, ничего страшного нет. А што здарылася? Хочу запытацца я. А чаму это люди у Беларусі неяк дрэнна падпісваюцца за альтэрнатыўных прэтэндэнтаў на прэзідэнцкую пасаду? Магчыма, таму што у людзей ёсць нейкая памяць все ж таки. Даўжэйшая за 4 гады крыху, да? Вот і людзі памятаюць, што тыя 165 тысяч подпісаў, якія здаў Бабарыка за сябе, да? Па іх пасля пайшлі па гэтым спісе. Людзей звальнялі з працы. Ну, можа, не ўсіх звальнялі, але размовы, вось гэтыя прызначаныя ідэолагі трахалі мазгі, людзі далі не могуць знайсці працу у дзяржаўных структурах, да, то бок, ну, фактычна жыццё чалавеку там, ну, не то, што ламаецца, да, можа быць і добра, што чалавек звольніўся там. Але ж гэта структуры, да, стресс, ўсё ж таки. Але стресс, да. І тут раптам высвятляецца, што ну, не хочуць людзі, нават за Чемаданову, нават за былую супрацоўніцу міліцыі, не хочуць, нават за афіцэра з саюза афіцэраў, не хочуць падпісвацца. У іх такое вот пытанне, што, ну, как-то неохотно. Просто, пробачьте, Александр, я бачу, что вы вдохнули, как что-нибудь сказать. Да мне, слушайте, ну, как бы Comedy Club на Еврорадио, это, конечно, цікаво, но якое у вас до мяне пытанне з гэтай нагоды? А вось у мяне такое пытанне, вось ваше ўражанне, да? Так. Рэжым ужо перайшоў тую рысу, калі, ну, не атрымліваецца нават спектакль паставіць пра выбары, да? Людзі ўжо, яны такі, ну, як бы все прыёмы, якія ўжываліся раней, да, для того, каб ставіць гэты спектакль, яны, ну, неяк скампраметаваныя, так ці інакш. Вот кандыдаты такія і сякія, да, ужо вот нам сякіх не трэба, да. Вот подпісы, здавалася б, ну, нават проста зрабі выгляд, што там кто-то набрал 100 тысяч подпісаў. Не працуе. Людзі такія, мы не будзем падпісвацца, там вон мінулым разам вон што было, як бы, да. Вось, і як бы арсенал вось гэтых выяўленчых сродкаў, да, все, падышоў на 7-й раз,
Ну ладно, на шосты, давайте так уже, на шосты. Першие выборы с адушками, да? Ну так, калі казаць сур'ёзна, то, конечно, мы бачым, што адбываецца, што 20-й год вельмі істотна змяніў как бы цалкам палітру гэтую. Што тое, што раней было, вы выходзіце на мяне, я вас тут завалю. У нас был 10-й год. У нас был там спіс из, я не памятаю, 10, з якіх там за 6 магчыма было галасаваць як за сапраўдных кандыдатаў у прэзідэнта. Што гэта была сапраўдная з'ява і такія выбары, якія, конечно, ніхто не лічыў галасы сапраўдна, але гэта было вельмі падобна да сапраўднага вылучэння кандыдатаў, збора подпісаў, агітацыі і так далей. І мы бачым, як гэта дэградавала да таго, што за чамадану нехта не вельмі ідуць збіраць подпісы, не выходзяць людзі чамусьці, не жадаюць рызыкаваць сваёй працай на дзяржаву за чамаданаў. У них неяк не сходзіцца баланс унутры, калі яны аналізуюць свой дзень. Таму, канешне, гэта цалкам дэградацыя сістэмы і згуляцца, згуляць у гэтую гульню. Ведаеце, ёсць такі від спорта рэслінг, ідзе как бы не бойка сапраўдная, а яны так вельмі так прыгожа б'юцца, але не па-сапраўднаму. Но таксама некая напруга ўсё ж такі есть. Вось у нас высвятляецца, што не тое, што да нармальнага спаборніцтва. Да нармальнага спаборніцтва наш боксёр уже давно, кульгаючы ў 70-60 гадоў, уже не выходзіць на рынг. Ён толькі расказвае, як калісьці ён кагосьці перамог. А вось даже рэслінг паставіць немагчыма, але прычына таго, што немагчыма паставіць рэслінг не ў тым, што не тыя же, якія былі пра сапраўднае спаборніцтва, а ў тым, што і з рэжысерам, і з гэтымі акцёрамі нешта не тыя яны. Яны как бы не збіраюцца ў гэтую гульню гуляць. Но мне чамусьці сразу ўспаміны пра той самы мітынг, на які Лукашенко выйшаў на плошчадь Леніна, будем называць і так, плошчадь Леніна, дзе павінны былі БРСМ з прафсаюзамі сабраць усю плошчадь, а прыйшло там 23 000 чалавек, і яго расчараванне ў вачах. Гэта яшчэ такая смелая лічба. Я б сказаў, што 1010, але ладно. Мы можем паспрачацца 10 ці 23, но мы ведаем, што каля стэлы ў той же момант было там каля 200, і таму вось сапраўдная падзея, а вось как бы імітацыя. І таму даже імітацыя зараз ужо не працуе, яна немагчымая. Таму я не ведаю, ведаеце, толькі мы можем падтрымаць Гайдукевіча, конечно, у гэтым выпадку, і яны прынесуць, конечно, 100 000 галасоў за таварыша Хіжняка, і хацелася паглядзець гэты спіс. Як Канапацкая збірае гераічна, як яна збірае. Яна стаіць адна, і вакол яе пара чалавек, як бы, да, і, калі так будзе працягвацца, гэта пра 100 подпісаў, а не пра 100 000 подпісаў. У нас з вами вельмі цікавыя такія ў Фейсбуке размовы з Канапацкай атрымалася у нас з вами. Да. Памятаеце? Я там яе, памятаю, пытаў, як яна будзе біткоіны выводзіць, плануе. Вот мяне гэтае пытанне больш хвалюе. А далей, я просто патлумачу гледачам, пра што гэта. Канапацкая напісала, што яна на грошы, якія засталіся ад минулай выбарчай кампаніі, набыла яшчэ вось у 20-м годзе біткоіны. А цяпер біткоін рванул ізноў там до 90 000, да? І яна кажа, зараз выведу. А мы паглядзелі, што Канапацкая вообще сабрала на сваю выбарчую кампанію 4000 рублёў. Ёсць нейкая вот мішура, бутафорыя, нейкі спектакль, але яна пагаджаецца у гэтым спектаклі гуляць. Мне ведаеце, тое, што асабіста яна пагаджаецца, мне зразумела, таму што, жанчына хоча вярнуцца ў такую дзяржаўную афіцыйную палітыку, і што можна зрабіць большага, каб прайсці, падыграць у гэтых выбарах, зрабіць выгляд, я ж амаль Ціханаўская. Я ж жанчына, апазіцыйны кандыдат. Яна вось адна засталася цяпер ізноў, да? Так. Было як бы дзве? Таму, магчыма, гэта такая для яе самой такая сцежка ў наступны склад Мінскага гарадскога савета ці нацыянальнага нашага гэтага, як быццам парламента. Таму тое, што робіць яна, мне зразумела. Мне не зразумела, я да гэтага часу упэўнена, што яна не назбірае даже афіцыйна гэтую лічбу 100 000, і што яе не зарэгіструюць.
Я до гэтага часу у гэтым паважаныя гледачы, я ведаю, што вам не цікава, чым займаецца там Канапацкая, але ўсё ж такі нашы такія інтэлектуальныя гульні, я упэўнены, што ее не зарэгіструеце, што 4 чалавека, 4 партыі. Справа тым, што Лукашенко амаль адкрытым тэкстам мы вместе. Амаль адкрытым тэкстам кажа пра 4 чалавека і 4 партыі. Як бы Канапацкая, яна крыху дзіўным прычэпам выглядае у гэтым ураўненні. Вось, ну але паглядзім. Ладно. Таму вось так. Ну, гэта быў кароткі курс пра выбары, што адбываецца, да? Цяпер все ж таки у эканамічную плоскасць перамясцімся, і вот тут уже прапаную згадаць відэа, якое выйшла на канале Кныровіч у чацвер, яно прысвечанае беларускай АЭС. Александр, што вось сёння змусіла вас звярнуцца да гэтай тэмы? Ну, ведаеце, мы час ад часу робім такія відэа падставовыя. Не, все ж таки мы, ну, гэта не секрет, мы здымаем там один раз на 2 тыдні, і заўсёды ёсць нейкі такі часовы лаг. Таму мы робім такія падставовыя відэо, і, канешне, пытанне нашай АЭС, дзе ёсць прыхільнікі у чыноўнікаў о том, што гэта наша энергетычная незалежнасць, гэта наша атамныя тэхналогіі, гэта, ну, ведаеце, як мы асвоілі космос, так мы пабудавалі гэтую самую АЭС. Но есть людзі, якія задаюць пытанне: слухайце, а для чаго мы ўзялі там амаль 8 мільярдаў долараў у крэдыт у Расіі, калі ў нас нічога не адбылося, калі ў нас як была электраэнергія па гэтых коштах, так яна і засталася па гэтых самых коштах. Нават падаражэла крыху. Крыху падаражэла. Таму як бы трэба было разабрацца ўсё ж такі звычайнай мовай патлумачыць, што ж адбываецца. Мне здаецца, гледзячы на нашы прагляды, гэта адбылося. І ёсць две вельмі простыя думкі. Думка нумар раз. Пакуль мы будавалі АЭС, мы таксама будавалі і рэканструявалі некаторыя іншыя нашыя там ГЭСы, там і астатнія. Сеткі трэба было ўзмацніць, каб энергію з АЭС падстанцыі, трансфарматарныя. У гэтым момант я кажу пра тых, хто прадукуе энергію. Мы таксама і рэканструявалі, і калі 20 гадоў таму, калі Мясніковіч выходзіў амаль 20 гадоў таму і казаў, што ў нас магутнасці нашай электравытворчасці 35 мільярдаў кілават-час на год, то зараз яны 40 мільярдаў кілават-час на год, без уліку АЭС. І тады ён казаў аб тым, што ў нас будзе патрабленне ўжыванне больш за 50 мільярдаў кілават-часоў, і вось нам патрэбна АЭС 18 кіловат, ну, часціну будзем прадаваць. Тады былі такія развагі. Так вось мы подцягнулі наши класічныя гэтыя істочнікі, как по-беларускі істочнік, красивое слово. Крыніцы. Прабачце, дзякую. Ну, не простае слово. Дзякую. Ну, але ж прыгожа, крыніцы. Нашы крыніцы класічныя электраэнергіі подцягнулі до 40 мільярдаў кілават-часоў, а ўжыванне яно не вырасла. Яно не вырасла не тое, што до 50, яно было там 2 гады таму было меней за 40. То бок гэта азначае, што гэта АЭС цалкам не патрэбная ў гэтай сістэме. У нас дастаткова ўсіх астатніх крыніц, каб вырабляць тую колькасць энергіі, якая нам патрэбна. А знешніх пакупнікоў у нас няма. Раней мы прадавалі электраэнергію ва Ўкраіну, в Літву, Польшу нешта прадавалі. А зараз у нас гэтыя краіны нічога не будуць купляць. Ну, а ў Расіі энергія на 40% таннейшая за беларускую. Мы не можам туды прадаваць, бо там іншыя кошты. Так вось, атрымалася, што першая думка. Крыніц, якія ёсць зараз, дастаткова. Не патрэбна АЭС, ее можна выключыць, нічога з ёй не рабіць, у нас будзе дастатковая колькасць электраэнергіі. Ну, узнікае другое пытанне. Ну, а можа АЭС будзе таннейшая, можа трэба выключыць ГЭС і ўключыць АЭС. І тут ёсць наступны момант. Ніхто не ведае коштаў, па якім мы купляем гэта ядравае паліва. Ніхто не ведае коштаў захавання гэтых адходаў. Ніхто не ведае коштаў ужывання самой АЭС. Я калі шчыра нават... Гэта ўсё
Прабачце, Александр, пераб'ю, я нават нешта не памятаю, каб вырашылася ўвогуле пытанне з захаваннем ядзерных адходаў на дадзены момант, да, то бок пляцоўка, нейкае збудаванне там і так далей. І тут ёсць пытанні фінансавыя, вось якія вы падымаеце, ёсць пытанні экалагічныя, не менш важныя. Так, прабачце. Астатняе, што было з гэтай нагоды, то, што мы дамаўляліся з Расіі о том, што не будуць там перапрацоўваць, але яны не збіраліся захоўваць у сябе, то бок мы павінны былі вазіць з астраўца ў Расію на некую там абработку і прывозіць у сябе, храніць гэтыя адпады. Но гэта іншае пытанне. Так вось, калі мы кажам пра грошы, то мы не ведаем, колькі каштуюць ядравае паліва, колькі каштуюць вось гэтыя аперацыйныя выдаткі, але мы ведаем лічбу 8 мільярдаў, ну, агульную цану гэтай станцыі. Ну, уявіце себе, 8 мільярдаў на 20 гадоў, калі вы жадаеце аддаць іх за 20 гадоў, гэта 400 мільёнаў долараў у год ужо. Далей, гэтыя грошы ўзяты пад працэнты, пад адсоткі. Гэта грошы крэдытныя. Стаўкі меней за 3% не бывае ввогуле ад Расіі даже ў доларах. І вось глядзіце, 8 мільярдаў, там 3% гэта 240 мільёнаў на год на першыя годы. 400 асноўныя, 240 адсоткі. Ужо 640 мільёнаў долараў кожны год у пачатку вы недапалошы ў Расіі. І гэта ўжо выплаты ўжо ўключаны ў наступным годзе, дзе ў нас уже 10 мільярдаў рублёў выплаты па вонкавым доўгу. Так вось, 640 мільёнаў мінімум, які мы павінны будзем аддаваць за гэтую АЭС, а калі вы палічыце, колькі мы будзем эканоміць, то ўсе чыноўнікі кажуць, мы будзем эканоміць 4-4,5 мільярда кубов газа. Просто берете калькулятор, берете, помножаете 4 миллиарда кубов газа на то, колькі каштуе гэты газ. $127 на кубе. И атрымліваецца, што мы будем аддаваць Расіі болей, чым будем эканоміць. Толькі на гэтым. Не улічваючы кошты паліва, не улічваючы ўсё астатняе. Ну, ёсць яшчэ вось гэты аргумент пра змяншэнне залежнасці ад Расіі. Бо калі мы набываем газ, мы наўпрост залежны. Глядзіце, в Москве в 2007 годзе Лукашенко на нарадзе ў сябе, прысвечанай гэтай тэме, казаў, не цытата ў яго відэо, але якое ж гэта змяншэнне залежнасці, калі мы будзем вымушаны купляць ядернае гэтае паліва у іх жа, у расійцаў. Гэта яго фразы, гэта яго цытата. За гэты час нічога не змянілася. Ніякай незалежнасці не адбылося. Вось, таму вось такое відэо, дзе такія вельмі простай мовы тлумачацца такія зразумелыя рэчы, і калі вам падаецца, што ёсць некаторыя там такія таемніцы нейкія такія сакрэцікі, якія я не ўлічваў, ну, паглядзіце відэо, напішыце каментар, бо мне все зразумела, гэта забаўка за 8 мільярдаў долараў, якая не патрэбна нашай эканомікі, мы будзем за яе плаціць 20 гадоў. Ну, я абсолютно згодны. Мары пра тое, што мы будзем зарабляць на продажах электраэнергіі, не здзейсніліся. Мары пра тотальную электрыфікацыю таксама нешта вельмі далёкія ад здзейснення, ад рэалізацыі. Сітуацыя з айчынным электрамабілем феерычная, але сёння мы пра яе не будзем. Мы будзем пра іншае ноу-хау. У нас вот ёсць серыялы, разумееце, у нашай штотыднёвай праграме ёсць серыялы. Адзін, это, конечно ж, беларускі электрамабіль, Акадэмія навук. Пакуль вы не забежали ў гэты момент, давайте я себе дазволю толькі там одну хвілінку. Конечно, думка аб тым, што у нас зараз ёсць вось гэта станцыя, не патрэбна і надо павялічыць ужыванне электраэнергіі. Па-першае, закрэслівае ўсе нашы праграмы энергаэфектыўнасці, бок, які мы рухаліся. А па-другое, кожная з гэтых думак азначае, што трэба патраціць яшчэ столькі ж грошай, колькі мы ўжо выдаткавалі на гэтую АЭС, таму што перавесці аўтамабілі з бензіну на электрацягу будзе каштаваць столькі ж, калі не болей, чым уся гэта АЭС. Як бы пытанне трэба крыху у агульным выглядзе. Яно так, можа быць, яго трэба крыху больш павывучаць, таму што аўтамабілі
яны маюць просто таксама ж тэндэнцыю састараваць, ламацца. Ну, то бок, і калі, умоўна кажучы, нейкім натуральным чынам замест бензінавых аўтамабіляў людзей забяспечваць электрамабілямі, ну, то як бы гэта амаль бесплатно все адбудзецца. Інфраструктура... Дазвольце не пагадзіцца, таму што, глядзіце, ну, па-першае, колькі год на гэта патрэбна, таму што у нас зараз, у нас вельмі мала электрамабіляў, мне здаецца, у нас толькі 2% нашых аўтапарка, наш электрамабіль. Там Влады Брава рапартуюць, што яны ў 2 разы за год, ну, але з 2 до 4 павялічыць это сапраўды ў 2 разы рост. І па-другое, ну, ведаеце, што гэта азначае? Калі раней куплялі людзі аўтамабілі, там, не ведаю, 10 тысяч $, і гэта быў бензінавы аўтамабіль, а зараз ён будзе купляць за 14, і гэта будзе электрамабіль, гэта азначае, што $4000 дасталі ў яго з кішэні. То бок гэта азначае, што так, гэта можа быць натуральным чынам, але гэта зноў за кошт тых самых беларусаў. У нас ж няма дзяржаўнай праграмы, как бы, давайце ўсім па электрамабіль. Але давайте да больш інавацыйнай прадукцыі. Ну вось, я хацеў бы, каб вы зацэнілі майстэрства пераходу ад адной тэмы да іншай, да, ад АЭС праз электрамабілі мы пераходзім да іншага вытворчага серыяла, да, вось былі такія раман-газеты ў савецкі час, там публікаваліся такія раманы з вялікіх заводаў пра працоўныя подзвігі савецкага народа і ўсё, што ім спадарожнічае. Вось у нас таксама рэпартажы з вытворчасці, і ў сённяшнім нашым выпуску, в сённяшнім нашым выпадку гэта рэпартаж з вытворчасці сякеры. Каб вы разумелі, рэпартаж даўжынёю 2 гады недзе. Ну, так. Недзе 2 гады таму Лукашенко першы раз... Не, так менавіта ёсць 2 гады. Азадачыўся тым, што вось дровы ў яго беларускія. Ну, дарэчы, тут я задумаўся, ці ну, я думаю, што дровы ўсё ж такі не імпартуюць. Дровы ёсць. А сякера чамусьці шведская была ці фінская, не памятаю, ну, фінская, да? Хорошая фінская сякера. Кажа, а што мы? Не можам зрабіць сякеры? Да, і вось яны зрабілі. 2 гады спатрэбілася. Там быў нейкі прамежкавы этап. Травень гэтага года. Да, дзе была сякера, якая не спадабалась. Як бы, да? Вось, але цяпер сякера спадабалася, все нормально, і давайте паглядзім, вам будзе крыху дрэнна бачна, а паглядзім вось на гэтыя сякеры, і калі вы зможаце разгледзець самае галоўнае, это цэннікі, да? Вось Александр парадаваў мяне гэтай карцінкай, а цэннікі там такія: 133 рублі за маленькую сякеру, і там таксама дрэнна бач 160 з нечым 6 рублёў за вялікую. Ну, нормально так, за задавальненне. Мне здаецца, што дровы самі па сабе, яны каштуюць, ну так, нейкі нармальны аб'ём грошай будзе каштаваць 166 рублёў. Ну, так. Дроваў, нармальны аб'ём дроў. То бок, сякера не для ўсіх, як бы это сказаць, так. Золотая такая сякера. Чамусьці мне зараз узгадваецца такой радок з Пелевіна из Generation P: «Солидный господь для солидных господ». Это сякера, видите? Потому что, конечно, я думаю, что працаўнікі МТЗ не могуць себе дазволіць гэтую сякеру, і больш таго, яны могуць з вытворчасці взяць гэтую сякеру і даць камусьці па галаве, калі ім будуць прапанаваць сякеры па 167 рублёў. Ну, конечно, я ж чалавек нармальны, я залез у онлайнер і паглядзеў кошты сякеры ў Беларусі. Ёсць даражэйшы ад Хускварны і ад таго самого Фіскарса. Там шведы і фіны. Да, шведы ад фіны. Прызнаныя майстры у свеце сякер. І мне здаецца, што гэтыя вытворцы з МТЗ, яны арыентаваліся менавіта на гэты элітны клас. Але калі мы паглядзім далей, то, канешне, такія ж самыя сякеры ад кітайцаў ці расейцаў каштуюць у 2 разы меней. Там нармальная сякера пачынаецца, ну, малая, там кілаграмовая пачынаецца ад 40 рублёў, ну, напэўна, яна нейкая, не ведаю, дрэннай чымсьці, але ёсць па 60, па 70, там розніца ў 2 разы. Таму наш МТЗ, это такія, ведаеце, трактары то яго Беларусь, а вось сякеры Мерседес. Но ёсць у меня думка, ведаеце, якая думка, што гэта зроблена наўмысна. Чаму? Таму што была навіна,
тыдня два таму, ну перед гэтым ім же патрэбна было справаздачыцца на 7 лістапада перед Лукашенко, прынесці свае секеры, і таму была навіна на Белце аб тым, што МТЗ плануе вытворчасць гэтых секер у серыйным выглядзе толькі ў 25-м годзе. То бок зараз гэта яшчэ не серыйныя секеры, гэта эксперыментальныя ўзоры, і таму, каб не набегла народу за гэтымі добрымі секерамі, яны і наўмысна паставілі цану такую, каб людзі не прыйшлі і не куплялі гэтай секеры, а толькі хадзілі паглядзець на гэтай секеры. Бо калі б яны былі там па 40 рублёў, то, напэўна, здарыўся бы дэфіцыт секер МТЗ, як не дзіўна і не па-ідіоцку я зараз гэтай фразы прайзнашу. Дефіцит секер МТЗ. Да. Так вось, вось такое становішча. У нас ёсць секеры элітнага класа. Но я калі згадаю сваё дзяцінства, вёску, у бабулі, тое, чым я там сёк дровы, ну, ведаеце, калі каштавала пару рублёў, ну, тых яшчэ там, можа быць, савецкіх. Ну, карцей, ну, вот гэта кошт секеры, в прынцыпе. Секера, гэта ж, ну, калі так падумаць, людзі у каменным стагоддзі, яны прыдумалі рабіць секеру і рабілі, і секлі гэтай секерай там, што ім трэба было секчы. Гледзячы на тое, што мы з вами тут сидим, то яны как-то справіліся з гэтай працай. І вот людзі ў каменным, у іх, канешне, крыху больш часу на гэта спатрэбілася ім, чым спецыялістам з МТЗ. У іх не было еўрараду. Вось, да, але яны справіліся, вынайшлі секеру, зрабілі яе і карысталіся, да, секера была, я ўпэўнены, не за 160 беларускіх рублёў. Вось, а тут цяпер, як бы, ну, падышлі да выканання задачы з нейкай не таго боку. І я думаю, што ваша версія цікавая пра дэфіцыт, да, але мая версія, што тут таксама ўжо як бы спектакль пачалі, а каб яго нармальна скончыць, як бы так і не атрымліваецца, таму што секеру патрабаваў-то адзін чалавек. Ну, і секеру зрабілі як бы для гэтага аднаго чалавека. Да. Магчыма, нават у там колькасці экземпляраў, якіх яму хопіць на ўсю рэшту кар'еры. Да? Вось, на ўсе бліжэйшыя чэмпіянаты па там колкі дров. А як бы з іншага боку, секера это такая штука, ну, шыр спажыў. Ну, секера, ну, в кожным двары, в кожнай хаце. І вот тут задача, яна законфліктавала. Разумееце, то бок, з аднаго боку трэба зрабіць секеру, якую кожны беларус там, ну, я не ведаю, які бываў у вёсцы, трымаў у руках. З іншага боку трэба зрабіць секеру вот для вот этого вот чалавека, да? І ў выніку вырашылі так. Паколькі, ну, то бок, гэта вся гісторыя пра чыноўнікаў, якія ў Беларусі справаздачацца наверх, а не ўніз, да? А ў дэмакратычных краінах наадварот. Яны справаздачацца ўніз, да? Тым, хто іх наймае на працу, да? Вырашылі, паколькі справаздачымся мы наверх, то мы ўжо вось на гэты вось плебс, як бы, да? Мы на яго ўвагі ўжо не звяртаем. Гэта праект іншы. Вось, таму секера атрымалася вось такая, як яна атрымалася, за 160 рублёў. І гэта таксама цікавы зрух. Як бы, калі спектакль скончыў быць спектаклем ужо. Всё. Гэта, ну, як бы, да, нам паказваюць, дагэтуль людзі з гэтай секеры ходзяць, там, вось гэты чэмпіянаты. Вось, чэмпіянат па колцы дроваў, ён таксама выглядае вельмі дзіўна. Як бы, ну, футбол-то трэба ўмець гуляць там у хакей, да? А ізноў жа, ну, кожны беларус, які трымаў у руках секеру, а такіх, ну, рэальна шмат, яны, ну, просто гэта паўсядзённасць. Ну, ты колеш, да, ты колеш дровы, накалоў, пайшоў, закінуў в печ. Таксама нейкая гісторыя дзіўнаватая. В общем, секера, як вот яна... Так. Такі барометр, я не знаю, сімвол, да, того, што адбываецца ў Беларусі. Індекс секер. Думаю, можна
да, можна і там паглядзім, як будзе развівацца сітуацыя. Ну, хлопцы з МТЗ, вы нас так давайте не стрымлівайце сябе. Да, калі б Александр ужываў алкаголь, я б тут пра 3 секеры, канешне, пажартаваў бы, да, але ну паколькі як бы з наших гледачоў, напэўна, ніводзін не разумее, калі вы кажаце пра 3 секеры, чым вы размаўляеце. Напишите, калі ласка, ў каментары, што такое для вас 3 секеры. Да, што вы уяўляеце сабе, калі чуеце словазлучэнне 3 секеры. Вось мы вам показалі 2, як бы на фотаздымку, да? Вось, а дзе, куды падзелася 3? Што, як бы, адбылося не так. Александр, мы з вами, як звычайна, з усмешкамі, і вось взялі гэтую тэму. Ну, пра гэты выпадак з секерамі таксама размаўляць сур'ёзна складана. Магчыма, яшчэ хто-небудзь дысертацыю пазней паліталагічную напіша. Вось, але я хочу нас вярнуць вось з гэтай гумарной тэмы з небесаў на зямлю. Вось вся сітуацыя з Марыяй Калеснікавай, якая таксама адбылася на гэтым тыдні. З аднаго боку, можна працягваць усміхацца, Марыя Калеснікава усміхаецца на фота, якія апублікаваў Роман Пратасевіч. З іншага боку, вельмі шмат пытанняў. Як вы думаеце, чаму рэжым вось менавіта цяпер, менавіта сёння вырашыў, 600 дзён да Калеснікавай не пускалі нікога. І вось менавіта ў гэты час да яе пускаюць бацьку, з гэтага робяць медыйную падзею, і я так разумею, што будзе інтэрв'ю хутка апублікавана там недзе на канале ізноў жа Пратасевіча у бліжэйшыя дні. Што адбываецца? У мяне такі традыцыйны заход. Ну, у меня ёсць версія. Глядзіце. Лукашенко падабаецца, калі да яго звяртаюцца замежныя журналісты. Ён вельмі гэта любіць. Ён выглядае тады так, як быццам ён сапраўдны прэзідэнт, як быццам ён сапраўдны мировы лідар. Ён не разумее, што ён ідзе ў раздзеле, там, ну вось у нас дзёсткі есть такія, там дзесьці жанчына з барадою, і вось ёсць і Лукашенко. Ён не разумее, што он ідзе ў гэтым раздзеле, а не ў раздзеле сапраўдная палітыка. Яму, вось як дзікарю, вельмі падабаецца, калі з ім размаўляюць іншаземцы. І калі быў БРИКС, той самы, то ён пагадзіўся на другое інтэрв'ю гэтага Стіву Розенбергу. А Стів нармальны чалавек. Ён нармальны журналіст, і таму не мог не задаць пытання, чаму вы так баіцеся, калі у вас 80% падтрымкі? Чаму вы баіцеся? Чаму у вас апазіцыя ў турме сядзіць? Чаму з Машай Калеснікавай няма ніякай сувязі? І Лукашенко пачаў як вуж гэта круціцца на столе. Як пачаў казаць, да ёсць сувязь, хто вам набрахаў? А вы не ведаеце, які ў яго, ёй там бацькі, вось вы запытаецеся, вы ж там не ведаеце. Калі карацей, яму было вельмі неёмка, яму было вельмі, так ён не ведаў, што адказаць у гэты момант. Таму што схлусіць аб тым, што сувязь ёсць, немагчыма. І вось ён пачаў як шукаць нейкія адказы на тыя пытанні, на адказаў, на якіх няма. А рэчаіснасць, направду, такая, што бацька Марыі Калеснікавай недзе ў размове з некім пару месяцаў таму проста згадаў, што там чарговая спроба атрымаць спатканне, там пабачыцца, яна была няўдалая. Нехта сказаў гэта журналістам, журналісты напісалі, і бацька Калеснікавай, жахліва спужаўся, што з ёй нешта яшчэ зробяць за гэта, што будзе горш, як бы, да? Вось, і ледзь не прасіў, калі шчыра, да? Таму што ён разумее, што, як бы ніхто не будзе выдаляць ужо апублікаванае, калі ўжо все разышлося, то гэта сапраўды бессэнсоўна. Але вось якая праўда, як бы, да, на якім все вісіць валаску, да, там у людзей, якія ў Беларусі, у якіх сваякі сядзяць за кратамі, да, і зусім іншае, сапраўды Лукашенко распавядаў Розенбергу, але я вас перабіў, да, то бок... Вось яму было неёмка, і ён жа, вось неяк трэба сітуацыю гэта вырашаць. Давайте мы з тылу покажем, што сапраўды все это адбываецца, да? Так, і для мяне гэта было прычынай, гэта было крыніцай, сённяшняе слово, нагодай таго, што адбылося. І вось показалі нам Машу.
Менавіта для таго, каб Лукашенко наступным разам мог сказаць Стыву: ну глядзіш, я ж усё зрабіў, як ты папрасіў. Хаця Стив его ні аб чым не прасіў. Вось. Таму вось так. Я нагадаю, ведаеце, што я нагадаю? Мне, па-першае, я, канешне, вельмі рады, што Марыя жыва. Вось гэта першае, што мне натхняе. Ну, ўжо пачалі пісаць, што, можа быць, фоткі старыя, але мне здаецца, што не. Не падобна так. Па-другое, слухайце, я разумею блізкіх сваякоў, якія ў гэты момант не могуць нічога не казаць, не пісаць, таму што, як вы ўжо казалі, не ў іх інтарэсах, не ў інтарэсах Машы. Але ж, калі ты знаходзішся за кратамі, то па крымінальна-выканаўчаму кодексу твои права. Тры краткатэрміновых сустрэчы з блізкімі на год, 4 гадзіны. Не паўтары гадзіны, як было зараз, а 4 гадзіны. Гэта прапісана ў законе, кодексе. Па-другое, 2 доўгатэрміновых да 72 гадзін. У калоніях ёсць спецыяльныя такія, ведаеце, гасцініцы малая для гэтых краткатэрміновых спатканняў. Пасылкі перадачы, зразумела, і тэлефонныя званкі адзін раз на 2 тыдні, прыкладна 15 минут. То бок гэта ўсё мусіць быць? Гэта ўсё мусіць быць. Гэта ўсё не павінна быць, што Лукашенко пагадзіўся. Гэта закон, які трэба выконваць. Без Лукашэнкі. Без ніякіх этих зваротаў. Так. Залежнасці. І тое, што гэтага не адбываецца, гэта азначае, што з таго боку сядзяць не людзі, якія выконваюць даже той закон, які яны самі напісалі. Мы разумеем, што Маша сядзіць не па законе. Яна не зрабіла ніякіх злачынстваў. А яны жывуць даже такія, ведаеце, бандыты без прынцыпаў, беспредельщики. То есть мы маем справу с беспредельщиком. Вот, и поэтому у меня с одного боку я вельмі рада, а по-другому у меня вельмі такие цяжкія, сумныя такія думкі на гэты конт. Потому что гэта фото у наступны раз мяне вось нагадваюць аб тым, што адбываецца з Машай, што адбываецца з іншымі палітвязьмі, што цалкам адбываецца з краінай, што краіна ў руках вось такіх вот беспредельщиков, для якіх няма даже тых законаў, якія яны самі себе прописали. У меня, Александр, ёсць, як звычайна, іншая версія. Ну, давайте. Глядзіце. Ну, я, конечно, хочу сказаць, што я сапраўды разумею, і мне здаецца, што нашы гледачы і слухачы, яны таксама разумеюць, што вось цяжкасць моманта, да, яна ўсім зразумелая, да? Вось, таму цяпер моя версія, напаўжартоўная, да? Памятаеце, у Александра Лукашэнкі ёсць агромны пералік прафесій, розных спецыяльнасцяў, сфер, дзе ён сябе паспрабаваў, часам высвятляюцца новыя раптам, да? Гледзячы, з кім ён размаўляе і ідзе. І вось я у вас хочу запытацца, а вось хто прымае рашэнне ў калоніі про тое, каб дазволіць там спатканне, вызначыць дату? Гэта, відаць, нейкі начальник колонии. Есть два зама. Есть начальник колонии, да, есть наместники, просто сам такие уже только подписывает нешта. Есть два наместника. Складаюць гэтыя графікі, да, дзе занята, там, дзе не занята, вось у гэты дзень можна, у гэты дзень нельга. Вось мне здаецца, што Лукашенко просто вырашыў сябе паспрабаваць у яшчэ адной прафесіі. Я вось думаў, начальник колонии, гэта было... Не, командир отряда. Сімвалічна. Ведаеце, вось... А я яшчэ як начальник колонии падпрацоўваю, дазваляю спатканні людям, которые хочуць значыцца, да? Вось. Але, оказывается, гэта не начальник колонии, гэта ўсё ж таки толькі намеснік ці нават, як кажа Александр, начальник. Ведаеце, начальник колонии ИК-3, дзе адбываў пакаранне я, а таксама Петрухін, напэўна, так? Ён вельмі любіць аб гэтым нагадваць, там я вспомню. Так вось,
начальнік калоніі так скончыў жыццё самагубствам не так даўно. Ведаеце, я памятаю гэтага чалавека, такі вельмі заўсёды такі знерваваны, напружаны вельмі, заўсёды яго кідала ў розныя бакі, то гэта нельга, то гэта нельга, то давайте пабудуем танкі са снегу. Ведаеце, мы будавалі, я, дзякуй Богу, не прымаў удзел, але былі іншыя людзі. 23 февраля будавалі такі цалкам такую бой нейкі. Спачатку будавалі танкі савецкія, і гэты танкі чамусьці былі мордай у царкву. І вырашылі, што не могуць савецкія танкі пуляць у царкву. Таму іх перамалявалі у фашысцкія, а савецкія паставілі з іншага боку. І гэта ўсё было так, прыгожа, так зроблена. Але такая маленькая недарэчнасць бліжэй до 20 лютага прыйшла цеплыня, і такі паплылі, так танкі, дулы іх, так 23-му сваліліся. Дурасці было шмат, але потым ён, конечно, звольніўся, і калі гэта праўда, то вось можаце такой ланцужок да Лукашэнкі і працягнуць. Вось, можа Гага да него і ўсё ж такі дагрукаецца. Вось, версія, натуральна, крыху жартоўная, але тым не менш, у ёй ёсць такая сімвалічная доля праўды. Калі чалавек настолькі все професіянал во все спрабуе асабіста то як бы атрымліваецца, што цяпер вось ён згуляў ролю начальніка атрада Марыі Калеснікавай. Слухайте, вы мне нагадалі яго, ведаеце, аб тым, што ён ва ўсём прафесіянал, аб тым, што ён размаўляе са ўсімі аба ўсім, і мне гэта вось учора ён выдаў з гэтымі маладымі футбалісткамі аб тым, што я футбаліст. Герой, што я перамагаў футбалістак. Ось, а па-другое, ён выдаў, што нельга жанчыне быць у Беларусі прэзідэнткай, бо гэта не жаночая справа, што у нас прэзідэнцкая рэспубліка, што жанчына не пацягне. І мне чамусьці, калі я чытаў гэтыя словы, узгадалася Маргарет Тэтчер, якая вельмі жорсткая была, ваявала, звальняла, рабіла рэформу эканоміцы, выклікала на сябе ярасць брытанцаў. Менавіта таму, мне здаецца, Лукашенко не трымае ў сваём атачэнні людзей такіх, як Маргарет Тэтчер. Хаця вось Наталью Петкевіч называюць жалезнай ледзі, але цікава, колькі яна прытрымаецца ў гэтую сваю інкарнацыю ва ўладзе. Апошняя тэма, Александр, якую мы з вами не разгледзелі, на якую, направду, не засталося вельмі шмат часу. Я толькі што, калі шчыра, трымаў у галаве. Канешне, гэта пытанка, сацыялагічная пытанка, якую прэзентавалі беларусам, і дэталь, якая зачапіла шмат каго, гэта тое, што чым бы вы хацелі, каб займаліся ў будучыні вашыя дзеці, былі нейкія варыянты, і беларусы работали в силовых структурах, есть вариант 22,9, то бок 23 амаль адсоткі беларусаў бачаць будучыні сваіх дзяцей у силовых структурах. Вось мы з вами пачалі пра памяць, пра 4 гады, і вось тут чамусьці гэтая памяць, яна крыху, мне здаецца, не спрацоўвае. А мне, ведаеце, я парадаваўся, калі я прачытаў гэту пытанку, таму што там напісана, што больш за 60, прыкладна 60, ці больш за 60% жадаюць, каб іх дзеці... 69,2. Каб іх дзеці былі прадпрымальнікамі. Ведаеце? І калі мы глядзім на гэтыя лічбы, вось амаль 70% прадпрымальнікі, 23 сілавыя нейкія структуры, а на дзяржпрадпрыемствах, на дзяржслужбы яшчэ меней. Бачыце, 16,1 на дзяржаўнай службе. А цяпер уявіце сабе, што 4 гады прапаганда, яна ж прапагандыруе, што у нас герой гэта сілавік, які стрымаў. Другое, што яна прапагандыруе, што у нас няма ніякага бізнесу. У нас ёсць толькі дзяржаўнае прадпрыемства, толькі дзяржслужба цябе, хлопца ці дзяўчыну выратуе.
что няма нічога іншага. Да, я раз хотел сказать, что в принципе силовик это социальный лифт, конечно, вот такие. Ты разумеешь, что табе дадуць там кватэру апрануць, абуюць, да, вось перспектывы, пенсія ранняя, да, я зразумеў, да чаго вы клоніце. І вось, ну я аб тым кажу, што у маім уяўленні такіх прыхільнікаў лукашэнкаўскага такой пуцінскай некага шляху у краіне не больш за 30%. І мы ў гэтым пытанні бачым, што вось максімальная лічба 22%, але яны там недзе перакрываюцца, дзяржслужба, сілавыя структуры, і вось мы бачым гэты погляд на свет. Но ёсць яшчэ 70%, якія глядзяць на свет па-іншаму. І гэта нармальна, гэта класная пытанка, якая кажа пра тыя самыя суадносіны ў грамадстве. Ёсць да 30%, якія прапітаны гэтым, і ёсць астатнія людзі, якія да сябе гэта не бяруць, глядзяць нармальныя стрымы на Еўрарадыё, напрыклад, ці ўвогуле не глядзяць нічога палітычнага, але мысляць, што такое прадпрымальніцтва. Гэта калі ты сам адказваеш за сябе. Гэта калі ты береш на сябе адказнасць, сам думаеш о сваёй будучыні, о сваім шляхе і не разлічваеш ніяк на дзяржаву ўвогуле. Таму для мяне гэта вельмі добрыя вынікі гэтай пытанкі. Тое, чаго вельмі баіцца беларуская дзяржава, калі шчыра, калі людзі пачнуць разлічваць самі на сябе і не будуць залежаць ад яе, да? Слухайце, з гэтай пытанкай цікава атрымалася рэч, Александр. Ну вось мы да яе падыходзілі з розных, ізноў жа, я такі 22,9 хочуць, да, все роўна, не гледзячы ні на што, да, даць дзяцей там у міліцыю, ну калі не ў міліцыю, то ў МНС, да, там і так далее. І Александр мяне пераканаў сваім гледзячым і сваім аптымізмам, што все ж таки у нашай цяперашняй сітуацыі толькі 22,9, да, толькі 22,9 хочуць аддаць, яшчэ ёсць лічба 69%. І 2,2, якія хочуць, каб іх дзеці былі прадпрымальнікамі, будавалі кар'еру, зараблялі нармальныя грошы і ні ад каго не залежалі. Гэта ж круто. Конечно. Александр, ну на гэтым скончым. Сёння скончым. Калі шчыра, крыху больш за 50 хвілінаў, нават мы пратрымалі ўвагу нашых слухачоў, гледачоў, далей на Еўрарадыё ўжо ў наступных стрымах Зміцер Лукашук таксама будзе цікава. Ну а мы з вами, Александр, я думаю, побачым. Ну дазвольце мне хвілінку. Ведаеце, мы не размаўлялі аб тым, чым мы размаўлялі, напэўна, з Кавалкінам, але глядзіце уважліва, паважаныя гледачы, глядзіце уважліва тое, аб чым мы казалі увесь год, аб тым, што ў Расіі вялікая напруга ў эканоміцы і што гэта адбіваецца на Беларусі, пачынае працаваць. У Беларусі за адзін месяц мінус 530 мільёнаў у знешнегандлёвае сальда было у верасні, і ў Расіі курс учора был вышэй за 100, і гэта пачынае ажыццяўляцца тое, аб чым мы казалі вельмі даўно, таму што сачыце уважліва за іншымі эфірамі Еўрарадыё, сёння мы ўжо не паспеем. Вось. А я думаю, што можа праз тыдзень будзе яшчэ цікавей, Александр, таму што вось 2 дні запар долар даражэе, 2 дні запар усталёвае гістарычныя максімумы. Вы маеце рацыю, шкада, што няма часу пра гэта пагаварыць, таму што перакласці на дадэвальвацыйныя, колькі б гэта было, там уже 37 000 беларускіх рублёў за долар. Але можа праз тыдзень мы пабачым абавязкова вашы 3-4. Так, паглядзім. Дзякуй вялікі. Александр Кныровіч, прадпрымальнік і блогер, быў у нашым сённяшнім стрыме. Мы абмяркоўвалі важныя, цікавыя палітычныя, эканамічныя падзеі гэтага тыдня. Александр, да пабачэння. Дзякуй, Павел, і да пабачэння.